Добрый вечер, шановное господарство. З вами Свобода Премиум. Я Юрий Дракохруст и удзельники нашей сегодняшней передачи политичные аналитики Вадим Мажейко. Вадим, добрый вечер. Добрый вечер. И Валер Карбалевич. Валер, привитание. Привитание. Тэма нашай сённяшняй гутаркі гэта загадка ўсебеларускага народнага сходу. Александр Лукашенко падпісаў указ пра яго правядзенне 11-12 лютага. Будзе удзельнічаць 2700 чалавек. А вот наконт парадку дня ёсць невялічкі сакрэт. Мы памятаем, што Александр Лукашенко яшчэ ў жніўні, выступаючы на МЗКЦ пасля выбараў, сказаў, што будзем мяняць канстытуцыю, будзе у вас як бы новы прэзідэнт, і маўляў, под ціскам вуліцы я не сыду, а так-то гатовы. Потом была сустрэча в Сочи, где Лукашенко уже больше выразно обещал, что да, вот будем менять конституцию. И он наўпрост сказал после, что вот у нас всебелорусский народный сход, это такая вершина демократии, значит, росквит самый, вот, и надо его зробить, в конституцию вписать, значит, чтобы это был конституционный орган. Вот, и там и будем менять конституцию. Вот вы, Валер, тогда написали, что вот как бы конституционный переворот. А зараз, как у Лермонтова, когда дым рассеялся, Грушницкого не было на краю обрыва. Лукашенко обещает, что на этом самом всебелорусском сходе, будет обмеркованная пятигодка пройшовшая, будет планы на наступную. А что тычется всяких инших, так сказать, переворотов, всего иншего, Конституции, он сказал, что вот этот самый сход не повинен, так сказать, плясать под дудку всяких замежных, так сказать, дорадцев. Дорадцы там были только одни, это российские. Все остальные, там и Заход, и там оппозиция, скажем, которая находится за межой, она только, так сказать, этот сход лая. Вот. Так что вот как бы отрымливается, что кинули Владимира Владимировича. Валер, вот что это означает? Это не опошнее слово, может быть. Лукашенко не сказал, что на этом сходе не будет обмерковываться никакая конституция. Не, он сказал, что вот зараз вот такие пункты. А до лютого еще 1,5 месяца. Может, какие-то идеи придут в голову? Так, сапраўды, Лукашенко вельмі хутка мяняе сваю пазіцыю. Зусім недавно, тыдні 2-3 таму, ён казаў, што трэба прыдаць этому сходу канстытуцыйны статус. І больш таго, аб'явіць гэты орган вышэйшым органам дзяржаўнай улады. А цяпер вось на ўчорашняй нарадзе ён увогуле не згадаў ні канстытуцыю, ні канстытуцыйны статус гэтага сходу. І таму ствараецца ўражанне, што увогуле гэта праект канстытуцыйнай рэформы спускаецца на тармазах. Зразумела, за месяц яшчэ шмат што можа памяняцца, але вот тое, што сёння, здаецца, што менавіта так. Я хацеў бы звярнуць увагу, што вот гэта ідэя канстытуцыйнай рэформы, яна з'явілася хутчэй з падачы Масквы, чым па ўласнай ініцыятыве Александра Григорьевича. Зразумела, ён казаў пра гэта яшчэ і год таму, і 2 таму, але тады гэтая рэформа мела зусім іншы сэнс. А вось пасля выбараў, пасля выбуху пратэсту, гэтая канстытуцыйная рэформа стала адыгрываць ролю некага такога кампрамісу з грамадствам, некай маркоўкі, некага перніку. Вось, маўляў, народ хоча пераменаў, дык вось вам будуць перамены, пачнем з канстытуцыйнай рэформы, вы кажаце пра дыктатуру ў Беларусі, дык вось, у новай канстытуцыі паўнамоцтва прэзідэнта будуць зменшаны, перададзены гэтыя паўнамоцтвы іншым органам улады. І такім чынам канстытуцыйная рэформа гэта было некім элементам кампраміса з грамадствам, некім крокам насустрач грамадству, ва ўсякім разе так яна трактавалася дзяржаўнымі медыямі. Прычым цікава, што
расійскія палітыкі Пуцін і Лаўроў часцей і больш казалі пра гэтую рэформу, чым сам Лукашенко. Ну і вось сапраўды былі некія сходы, падчас якіх там мясцовыя вертыкальшчыкі, дэпутаты сустракаліся з працоўнымі калектывамі, і нібыта там вот эта канстытуцыя абмяркоўвалася, але праект і так і не з'явіўся публічна. Ну і вось цяпер высвятляецца, што як бы Всебеларускі народны сход, ну, во всякім разе пакуль не збіраецца абмяркоўваць гэтую канстытуцыю. І ў мяне такое ўражанне, ну, гэта версія, гіпотэза, што Лукашенко пагадзіўся на гэтую канстытуцыйную рэформу, на гэты так званы кампраміс з грамадствам пад ціскам, першае, пратэстаў, другое пад ціскам Расіі. Цяпер, калі ён палічыў, што пратэст ён задушыў, што ён узяў сітуацыю пад кантроль, ну, то цяпер канстытуцыйная рэформа асабліва і не патрэбна. Таму я цалкам дапускаю, што гэты праект будзе спушчаны на тармазах, ну, ці можа расцягнецца на колькі гадоў, ну, можа на 5 гадоў, як і Лукашенко лічыць. Калі будзе некая канстытуцыя, то напярэдадні 25-го года, напярэдадні, як ён лічыць, новых прэзідэнцкіх выбараў. Вадим, а вот як вы лічыце, вот той парадак дня этого сходу, які объявлены, это як бы апошняе слово, это уже так и будзе, ці это такі элемент гандлю, як Лукашенко ж, дарэчы, і по эканамічным і палітычным пытанням, так сказать, гадамі, ён даціскае, ён выціскае з партнера да апошняга. І вот не выключана, што праз тыдзень, праз месяц, можа, увогуле напярэдадні этого сходу ён абвесціць, не, ну вот все-таки Конституцию абмяркуем. А это вот он такой, так сказать, займае пазіцыю запыту, что а я не хочу Конституцию абмяркоўваць. І хай у яго яе выкупаюць, ну там расейцы, напрыклад. Вы не выключаете, вы такі сцэнар выключаете, ці все, ён уже вырашыў, что все, хопіць этих гульняў, і ўжо як бы вот оно будзе так. Ну, глядзіце, мне здаецца, што гэта цалкам у стылі Лукашенка да апошняга, па-першае, не казаць некую фінальную рэч, заўсёды потым мяняць планы і мяняць свае словы. Бо тое, што Лукашенко сказаў зараз, гэта, канешне, яшчэ нічога не значыць, што праз там тыдзень, 2 ці месяц ён цалкам не памяняе сваю пазіцыю публічна. Таму сапраўды, і ну тым больш, што зараз не было ж сказана, што там Всебеларускі народны сход там ніякім разе нішто ніколі не будзе абмяркоўваць Канстытуцыю. Не. Таму Лукашенко любіць займаць такую гнуткую пазіцыю і сапраўды таксама да апошняга гандлявацца, маўляў, ну ці не атрымаецца нешта там ці то ад Расіі атрымаць, можа, крыху болей. Ну, да таго ж, заўсёды Лукашенко сапраўды, як слушна вы казалі, ён раней так казаў пра змену Канстытуцыю, пра транзіт улады, але старыя аўтарытарныя лідары, яны робяць транзіт, калі яны моцныя, калі у іх усё пад кантролем. Ну, як добры прыклад, як адпаведна рабілася ў Казахстане, калі Назарбаев быў моцны, тады разумеў, што ён можа, як ён лічыў, правесці транзіт. А Лукашенко зараз зусім у іншай сітуацыі, і, безумоўна, рабіць вось такія змены ў Канстытуцыю, ўсё гэта не яго, не столькі яго ўласнае рашэнне, хутчэй як нейкі вось фактычна вымышлены прымус ці то грамадства і Расіі. Ну, зрэшты, Лукашенко, як і ніхто з нас таксама не асабліва любіць нешта рабіць пад прымусам, не па сваіх планах. Таму ў гэтым сэнсе гэта не тое, што яму падабаецца. Іншая справа, што жыццё прымушае, але мне здаецца, што фактычна так ці інакш планы па зменах у Канстытуцыю і па наданні некага моцнага юрыдычнага статуса ВНС яны ёсць, бо гэта, ну, прынамсі, цалкам лагічна. ВНС як такая цалкам псевдодэмакратычная форма, яшчэ больш псевдодэмакратычная нават, чым беларускі парламент, то бок нават не трэба нейкіх афіцыйных працэдураў выбараў. У гэтым сэнсе значна больш зручная для Лукашэнкі і значна больш кіруемая. І таму Лукашэнкі, канешне, было прасцей, каб ён мог не праводзіць выбараў і, адпаведна, мог не праводзіць рэферэндумаў па Канстытуцыі, а мяняць яе праз Беларускі народны сход. Для Лукашэнкі, канешне, пасля 2020 года гэта быў бы найбольш зручны сцэнар.
Ну і таксама я не выключаю магчымасць вось некае стварэння такіх квазі-прэзідэнцкай функцыі у кіраўніцтву ВНС, у тым ліку, каб Лукашенко не абавязкова сыходзіў на гэтую пасаду напрост зараз. Але, прынамсі, каб у яго быў такі, маўляў, чорны ход, каб ён разумеў, як ён можа сысці і, прынамсі, уяўляць сабе, што будзе захоўваць нейкі кантроль над сітуацыяй. Я, прынамсі, сумняваюся, што потым гэта спрацуе, але, прынамсі, пакідаць сабе такі чорны ход было б для Лукашэнкі цалкам лагічна. Але пры ўсіх гэтых лагічных выкладках я вымушаны таксама скончыць тым, што мы ўсе за гэты год бачылі, што часам беларуская ўлада робіць вельмі нелагічныя крокі, вельмі моцныя памылкі, таму рабіць нейкі прагноз на аснове таго, што было б для ўлады больш лагічным, я ўжо заракаюся апошнім часам. Ну, а часам оказывается, что мы просто не разумеем эту логику. Вадим, тут вот я хотел отштурхнуться от одной фразы, которую сказал Валер, что Лукашенко лічыць, что он выиграл. Вот ці згодны вы з тым, что ён як бы подавіў рэвалюцыю, ён выиграў, і как бы ці няма в этом, магчыма, пэўнай долі аб'ектыўнай канстатацыі. В тым сэнсе, што все гэтыя размовы, там, змуўся працэс, не змуўся, ну, они, як бы, пратэст дагэтуль ёсць, але, ну, калі параўноўваць, скажем, какой-нибудь 20 ці 18 жніўня, когда было 200-300 тысяч, ну, зараз не 200, не 300 тысяч, вот, але, як бы, все ж таки адказ на пытанне, ці скончылася рэвалюцыя, ці яе пэўны этап, ну, он не арифметычны. Это не только от арифметики залежит. И тому вот у меня до вас пытание. Так Лукашенко выиграл? И ці думае ён сам так? Два пытання. Ну, зрэшты, што думае Лукашенко, гэта, конечно, заўсёды пытанне для астролагаў, і што ён там сам сабе адчувае, наколькі ён увогуле гэта рэфлексуе. Але адносна перамогі таго ці іншага боку, я тут вымушаны зазначыць, што зараз, конечно, склалася патавая сітуацыя. Гэта значыць, што ніводзін з бакоў не можа ані перамагчы, але пры гэтым і яго не могуць перамагчы. То бок так, Лукашенко ці перамог на рэвалюцыю, ну як? З аднаго боку Лукашенко ўсё яшчэ пры ўладзе, значыцца, пэўна ступені перамог. Але пры гэтым ці можа Лукашенко задушыць усе выступленні, дык, канечне, не можа. І мы бачым штонядзелю, што гэтыя маршы адбываюцца лакальныя па раёнах, якія ў выніку знайшлі такую форму, якая, можа, не надта яскравая там для медыа, няма вялікіх карцінак, сотні тысяч людзей у адным месцы, але гэта такая форма, якую сілавікі проста, ну, не здольныя задушыць у гэтым выглядзе. І таксама не здольныя задушыць сетку лакальных чатаў, нягледзячы на тое, што там былі вось гэтыя затрыманні адмінаў і нейкія перахопы чатаў, але гэта засталося адзінкавымі выпадкамі, і сетка лакальных чатаў працуе. Таму ў гэтым сэнсе гэта патавая сітуацыя, у якой проста кожны з бакоў робяць пэўныя крокі і думае, як гэтую патавую сітуацыю на сваю карысць схіліць. І калі там Лукашенко спрабуе там ці то атрымаць ад Расіі там, напрыклад, ці то крэдыты, ці то заключыць добрыя дамовы па газе, па нафце, там правесці ВНС ёсць некая магчымасць. Ну, адпаведна, праціўнікі рэжыму таксама думаюць над тым, як зрабіць яшчэ болей вось гэтай гарызантальнай кансалідацыі, як атрымаць больш міжнароднай падтрымкі, як умацаваць санкцыі, там, і гэтак далей, гэтак далей. Тому кожны бок, так бы мовіць, нарошчвае мускулатуру і таксама чакае памылкі, суперніка, бо, як мы бачылі, памылкі Лукашэнкі, гэта было найлепшае, што было ў беларускага пратэсту ў 2020 годзе. І ў гэтым сэнсе чаканне такіх памылак гэта, можа, і неблагая стратэгія. Валер, а ваш отказ, что такое пораза, что такое перамога? Вот Вадим сказал слово «пад». Ну, справа в том, что варто сказать, что мы его на працягу этих 4 месяцев все казали, я думаю. Урэшце-рэшт можно было сказать и в каком-нибудь 23 жніўня таксама, что это пад. Лукашенко сядзіць в своем, так сказать, палацы. Вот. С другого боку, ну, люди на улице, вот они есть. Они были тады на улице, они зараз есть. Но вот тот пад и цяперашні пад, они все-таки как-то адрозніваюцца. Все-таки это не пад. Лукашенко упэўнены, я думаю, што ён перамог. І, дарэчы, кажучы, вось з гэтага выцякае яго погляд на тую версію пра Канстытуцыю, пра якую я казаў.
што Канстытуцыя павінна была быць нейкім кампрамісам з грамадствам, кампрамісам з Пуціным. Цяпер, калі ён перамог, то навошта патрэбен гэты кампраміс у выглядзе канстытуцыйнай рэформы. Таму яго можна спусціць на тармазах. Што тычыцца рэальнасці? Казаць пра перамогу Лукашэнкі не выпадае, бо той палітычны крызіс, у які вступіла краіна летам 2020 года, ён не пераадолены. Таму што сённяшняя легітымнасць Александра Лукашэнкі трымаецца на грубай сіле, трымаецца на штыках. І у Лукашэнкі сёння няма ніякага наратыва, які ён мог бы прапанаваць грамадству. Той наратыв, які ён прапануе, гэта давайце нічога не мяняць, усё застаецца так, як было. І няхай гэта ўсё і будзе надалей. Але гэты наратыў у новых умовах, калі грамадства ўзбуджанае, калі грамадства лічыць уладу нелегітымнай, гэты наратыў не працуе. Але Лукашенко лічыць, што нічога больше не трэба. Галоўная грубая сіла, галоўная страх, і гэтага хопіць. І мне падаецца, што вось такія ўяўленні Лукашэнкі пра тое, як ён далей будзе кіраваць краінай, яны вельмі моцна розняцца не толькі з пратэстуючым грамадствам, але, мне падаецца, і з дзяржаўным апаратам, і з ягонымі прыхільнікамі. Все ж такі яны хочуць атрымаць нейкія, я думаю, адказы, як улагодзіць сітуацыю, як урэгуляваць. І для мяне, напрыклад, вельмі цікавыя сёння разважанні спадара Шакуціна ў інтэрв'ю нашай Ніве, дзе ён вельмі такім вялікім роспачы. Вось гэта, мне падаецца, такі вельмі вялікі сімптом. Гэта бізнес, што называецца прыдворны, бізнес вельмі блізкі да Лукашэнка. І вось такія людзі выказваюць вялікую роспач. Яны хацелі бы атрымаць нейкія адказы, што рабіць, а Лукашэнка іх не дае, таму што ў яго іх няма. То бок, я раблю выснову, што палітычны крызіс не пераадолены, але Лукашенко не лічыць неабходным нешта рабіць. Ён лічыць, што тое, што ёсць сёння, тое, што ён прыдушыў пратэст, гэтага цалкам дастаткова, каб утрымаць сітуацыю пад кантролем. І нічога больш не трэба. У гэтым я бачу супярэчнасць. Ну і яшчэ адзін сюжэт, который, мне здаецца, варта абмеркаваць, он звязаны з першым. Гэта як в России адрэагуюць на вот такое, так сказать, рашэнне Лукашэнкі фактычна праігнараваць сочинские пагадненні, тое, што ён абяцаў, разбурыць вот эти расійскія такие, так сказать, величественные планы, як яны хацелі, так сказать, вот бачыць эту палітычную трансформацию. Это пытанне тым больш цікавае рэчышча вот апошняй такой сенсацыі, которая в Беларусі даволі шмат абмяркоўвалася, это публікацыя расійскае выдання «Інсайдер» кремлёўскіх папераў, дзе людзі в Крамлі, ну, в прынцыпе, абмяркоўваюць, як бы вот вырашыць ім беларускі крызіс і як бы в этом вырашэнні паўдзельнічаць. І там, як вы памятаеце, розныя стварэнні всяких інфармацыйных структур і нават палітычных структур. І вот такой посыл, што Лукашенко як бы нелегітымны. В дадзеным выпадку это пишет там не ОБСЕ, не Рада Европы, не Европарламент, а пишет офицер СБУ, так сказать, кремлевский человек. Ну, коли это он пишет, неважно. Але, ну вот, некие кремлевские люди такое говорят и нават думают, как вот им эту ситуацию вырашать. И вот, коли будет стане відавочна, ясно, что Лукашенко просто кинул Путина, просто, ну,
не першы раз, але як той казаў, все калісьці першы раз як бы адбываецца. І ці не лічыце вы, што в этой сітуацыі яны ці як-то прымусяць Лукашенко все ж таки як бы выконваць тое, што ён абяцаў, ці ўвогуле будуць падключаць іншыя механізмы, не абавязкова там стварэнне партыі ці штосьці іншае, але вот как бы все-таки дамагчыся сваёй мэты. Валер. Для мяне вельмі важным паказчыкам пазіцыі Крамля стала рашэнне расійскага ўраду выдзеліць вось той крэдыт, які Пуцін паабяцаў яшчэ ў Сочы. Крэдыт – гэта вельмі моцны рычаг. І калі Расія адмаўляецца яго выкарыстоўваць дзеля ціску на Лукашэнку, то мне падаецца, што Пуцін як бы, што называецца, уцёрся. Уцёрся ад таго, што яго Лукашенка чарговым разам кінуў. У чым прычына такіх, так сказаць, паводзін? Зразумела, Расіі гэта непрыемна, але у Крамля іншыя прыярытэты. Першы прыярытэт – страх перамогі каляровай рэвалюцыі ў Беларусі. Вось гэта ўжо, так сказаць, некая фобія, можа, на ўзроўні псіхалогіі. Вось, але для Пуціна гэта вельмі важна не дапусціць гэтай перамогі і а каб не дапусціць, трэба падтрымліваць Лукашенка і ягоны палітычны рэжым. Тут не толькі страх, што гэты прыклад будзе для расійскага грамадства, але і некае такое самаўсведамленне самого Пуціна. Путін таксама доўга ва ўладзе і таксама... Валер, я вас перепыню, прабачце. Валер, вот вы сказали, что як бы Путин не хоча, як бы, чтобы Лукашенко, грубо кажучи, скинула революция. Ну, зараз революции як бы нема. І таму справа не ў тым, што ён перасцерагаецца, што рэвалюцыя скіне Лукашенко. Ему не варто этого. Вот зараз это не сюжет. Зараз сюжет то, что его подманули. И як бы и без революции не хочуць зрабіць так, як дамаўляліся. Ведаеце, калі Лукашенко цягам некалькі месяцаў сыдзе ў адстаўку, то у грамадскай свядомасці і беларусаў, і расейцаў, і Европе усім зразумела, што Лукашенко скінула менавіта рэвалюцыя. Гэта наступства рэвалюцыі, таму што Лукашенко выбралі на 5 гадоў. І калі ён сыходзіць праз паўгода ці нават праз год, то гэта наступства рэвалюцыі. Як бы то ні было. Вось. І Путін як бы сам адчувае сябе у некай такой сітуацыі, што вось пераход ад любві да ненавісці вельмі кароткі атрымаўся ў беларускай сітуацыі, і Путін прымірае гэтую сітуацыю на сябе, я думаю. Другі момант. Расія разглядае беларускае пытанне ў кантэксце супрацьстаяння з Захадам. Сёння гэтае супрацьстаянне як бы расце мусіць, асабліва там сітуацыя з Навальным, новыя санкцыі. Вось, і зноў жа Лукашенко на гэтым вельмі добра гуляе, як бы увесь час падкрэсліваючы, што вот сёння Беларусь, завтра Расія, што гэта Захад арганізаваў каляровую рэвалюцыю ў Беларусі, і таму, калі гэта атрымаецца, то завтра будзе Расія. І як это не дзіўна, гэтая версія ў пэўным сэнсе працуе, я думаю, на Крэмль. Вось гэтыя пытанні, гэтая тэма для Расіі прыярытэтная. А ўсё астатняе, то, што Лукашенко чарговым разам кінуў, непрыемна. Але гэта, мне падаецца, не галоўна. Вадим, и ваш отказ. Тут на словы Валера можно запярэчыць, што навошта тада Путін ввогуле з самага пачатку, са жніўня, пачаў гаварыць пра канстытуцыйную рэформу ў Беларусі. Ён быў не абавязаны это рабіць. У яго была зусім іншая магчымая тактыка. Лукашенко легітымны, ён перамог, Захад гады, это все подрывная дзейнасць. Он мог так сказать. Ни про якую конституционную реформу он был не обязан казать. В этом не было необходимости. То есть в этом сенсе он как бы
сам стварыў ситуацию, в которой его можно кинуть. Он мог ее не ствараць. Он для чегосьці стварыў. Ну, скажем так, на штосьці ён разлічваў. И, дарэчы, вот этот кредит миллиард, который он был все-таки дан до того, як Лукашенко сказал, что какая конституция, какая конституционная реформа, я ничего не ведаю. Вот. Я вам не накидаю как бы свое меркаванне, але ваш адказ. Вот яны как бы могуць паспрабаваць, что называется, примусить как-то его, ну, все ж таки вот нечто зрабіць. Ці не? Ці они вот так сказать, как это, изноў же цитаты из классика, нет у вас методов против Кости Сапрыкіна. Вот нету. Ну, глядзіце, я ўвогуле не схільны надта высока ацэньваць гэты жэст з расійскім крэдытам, бо тут ёсць, прынамсі, две на то прычыны. Па-першае, гэта памер гэтага крэдыта. Мы можам параўнаць з сітуацыяй ва ўкраіне на самом канцы 2013 года, калі ўжо стаяў Майдан, і калі Путін паабяцаў Януковічу крэдыт у 15 мільярдаў даляраў на падтрымку братэрскаму украінскаму народу, зараз такі слова ад Пуціна дзіўна нават узгадваць, і амаль адразу 3 мільярды з 15 у Украіну пайшлі, потым судзіліся за гэты крэдыт, але гэта былі значныя сумы, якія былі здольныя нешта падтрымаць. Што мы бачым у выглядзе Беларусі? Па-першае, гэта, як я казаў, значна меншая сума, ўсё ж такі 1,5 мільярды, это фактычна 10 разоў менш. І, па-другое, гэта сутнасць гэтага крэдыта, на што ідуць гэтыя грошы. Гэта не тыя грошы, якія дазваляюць Беларусі нешта там зрабіць некую мадэрнізацыю на прадпрыемствах, ці там закупіць там некую там новую зброю. Не. Гэтыя грошы фактычна ж ідуць на пагашэнне даўгоў Беларусі перад Расіяй, там, перад тым жа Газпромам. Бо фактычна, што Расія гэтымі грашыма атрымлівае? Расія дазваляе сваім жа расійскім прадпрыемствам не атрымаць тое, што банкі завуць вось такімі дрэннымі таксічнымі даўгамі, таксічнымі крэдытамі. Бо фактычна Беларусь стрымліваецца такім чынам ад дэфолта адносна Расіі і не перастае плаціць гэтыя даўгі. Бо фактычна Расія фінансуе толькі сама сабе, падтрымлівае свае прадпрыемствы. Фактычна на асаблівую падтрымку рэжыма знутры гэтыя грошы не дапамагаюць. І, як мы бачым, зараз у Беларусі ствараюцца ўсё новыя эканамічныя праблемы, якімі фактычна ўлада ўласнаруч разгойдавае лодку. Гэта і адмена фактычна гэтых ковідных надбавак медыкам, якая ідзе са жніўня, медыкі гэтым вельмі незадаволеныя, і гэта толькі падштурхоўвае іхныя пратэстны настрой. Усе гэта размовы аб тым, што з наступнага года вырастуць падаткі і для айцішнікаў, і для каго заўгодна, і пра тое, што будзе скарачацца дэкрэтны адпачынак для жанчын, для маці, то што Лукашенко заўсёды казаў святое, мы падтрымаем. Бо фактычна беларускія ўлады ідзе на ўсё большее здзімуванне нейкіх сацыяльных благаў для насельніцтва. Ну, а гэта ў любой краіне, у любым выпадку вядзе толькі да ўзбуджэння пратэстных настрояў. Таму беларускаму ўладу дзень грошы не хапае, і Расія ніяк гэтым асабліва не дапамагае. Таму фактычна што робіцца, гэта вось такая магчымасць крыху ўтрымаць сітуацыю і паглядзець, што будзе. І калі глядзець з пункту гледжання Расіі, так, сапраўды, Пуцін не зацікаўлены ў тым, каб рэвалюцыя перамагла менавіта зараз і Лукашенко ўладу зараз страціў. Але можна паглядзець і з такого пункту гледжання. А чаму? Таму што калі Лукашенко зараз уладу страціць, у Расіі няма нікога, за каго яна магла б гуляць, за каго яна была б зацікаўленая, каб хто прыйшоў новы да ўлады. І таму Расіі было б цікавей, каб Лукашенко ўладу страціў, але крыху пазней, калі Расія магла б тут мець там партыю ці нейкае аб'яднанне, якія маглі б да гэтай улады прыйсці. А пакуль такіх моцных прарасійскіх структураў не створана, ну, то Расія не зацікаўленая ў як мага хутчэйшым беларускім транзіце. Ну, зрэшты, таму і ўсплываюць усе такія планы, як вы казалі, там, з інсайдера, якія публікаваліся адносна расійскіх дзеянняў. Шчыра кажучы, ну, не тое, каб там было нешта прынцыпова новае, аб чым вы не здагадваліся раней. Там і падтрымка нейкая палітычных праектаў, і медыйных. Гэта тое, што Расія і раней рабіла. Адзінае, што дагэтуль ні разу не атрымлівалася некага з гэтым поспеха і з-за палітыкі Лукашэнкі, і з-за настрояў грамадства. І таму Расія вось гэтую патавую сітуацыю пакуль схільная падтрымліваць у нейкім такім варыянце баланса, пакуль не атрымае нейкі варыянт лепшы для сабе транзіта.
Таму гэта, канешне, не ёсць некай там падтрымкай расійскай падтрымкай рэвалюцыі, але не тое, каб нехта ў Беларусі па шчырасці гэтага чакаў. Але гэта я б зусім не назваў бы некай там моцнай падтрымкай Лукашэнкі, такую, як Лукашенко хацеў. Прынамсі, зноў-такі ніхто нас не ведае, конечно, што Лукашенко думае, але як на мой погляд, ён зусім не задаволены тым, што робіць Расія, і ён бы хацеў значна больш падтрымкі, але, на жаль, не здольны яе атрымаць. Зрэшты, таму ўсе гандлюецца таксама і цягне. Можна репліку? Добре, дякую вялікі. Да, калі ласка. Да, Валер, калі ласка. Так, наколькі я разумею, то крэдыт перадаецца беларускаму ўраду, які можа ім карыстацца свабодна. Там нейкіх такіх умоваў, што вот гэтыя грошы абавязкова пойдуць на выплату расійскіх крэдытаў мінулых, няма. Таму як бы тут ўсё ж такі гэта пэўная дапамога беларускаму кіраўніцтву фінансавая. Не, так глядзі, там калі ў крэдыце не прапісаная умова, што яны пойдуць Газпраму, але фактычна, як мы бачылі, як толькі прыйшоў нам першы транш, яны ў той жа фактычны дзень Газпраму сышлі. Таму так, можа, як умова это фармальна і не прапісана, але ж мы разумеем, калі Беларусь атрымае Расія новы крэдыт, у гэты ж дзень адмовіцца плаціць па старому крэдыту, то, конечно, гэта будзе зусім скандальна, і тады ніякіх не атрымае ўжо тады ані грошай, ані газа. Таму мне тут здаецца, гэта такое то ж можа на паперы, калі і не прапісана, але па сутнасці гэта грошы ўсё роўна ідуць у Расію. Вадим, то есть іншымі словамі, вот я так зразумеў вашу пазіцыю, што калі нават стане, вот скажем, абсолютно відавочна, што ніякай канстытуцыйнай рэформы Лукашенко зрабіць не збіраецца, то Расія ніякіх рэзкіх крокаў рабіць не будзе. Она не будзе как бы публічна казаць, ну нет, таки не надо. Бог з ёй, так сказать. Это мы, кстати, просто пожартовали. Але, то есть, яна не будзе не падтрымліваць, не будзе не караць Лукашенко за тое, што вот ён зрабіў. Так? Я правильно вас разумеў? Ну, просто пытанне, а што мы можам сабе уяўляць пад моцнымі крокамі? Бо, конечно, Расія не ўвядзе танкі, вот каз на тое, што там на беларускам народным сходзе не абмяркоўвалася Канстытуцыя, увогуле там Белгазпромбанк аджалі. А фактычна без простага прымянення сілы у Расіі застаюцца якія шляхі? Гэта некія палітычныя заявы, гэта уздзеянне праз мяккую сілу, публіку праз інфармацыйныя каналы. Ну, мы ведаем, як можна дзейнічаць Рассельгаснагляд, напрыклад, это хорошая частка. Так, сапраўды. Так усе такія рэчы мы будзем бачыць, але як мы сама ведаем па досведзе, гэта не тое, што можа само па сабе кардынальна змяніць сітуацыю. Але, конечно, Расія будзе зацікаўлена прасоўваць свае сцэнары. Адзінае, што, вядома, у Расіі таксама абмежаваныя рэсурсы для прасоўвання гэтых сцэнароў. Але, ну, конечно, такім зусім ужо пасіўным назіральнікам наўрад ці яна будзе. Просто яе дзеянні так не будуць там надта рашучымі, у тым ліку таму, што Расіі цікавей паглядзець на тое, што тут будзе адбывацца, і ўжо потым скарыстацца гэтай сітуацыяй. Мы бачылі такія дзеянні Расіі адносна іншых постсавецкіх дзяржаваў, калі яна хутчэй так назірае і думае, окей, што з гэтым будзе? Ці немагчыма будзе гэтым скарыстацца на сваю карысць? Бо на прыкладзе Украіны Расія ўжо пабачыла, што ўжыванне вось такой жорсткай сілы, яно вельмі шмат каштуе і дае далёка не лепшыя вынікі. Часам цікавей паназіраць і дамаўляцца з новымі ўладамі і прасоўваць свае інтарэсы больш гнутка, ад гэтага Расіі тое ж бывае больш карысці. Валер, а вот як вы лічыце, вот шансы, як этот план там этого генерала Чернова, здаецца, какие шансы на з'яўленне ў Беларусі некай прарасійскай, ну, ў нейкім сэнсе прарасійскай палітычнай сілы з падачы Кремля, без падачы Кремля, як заўгодна. Як вы ацэньваеце, вот у 21 годзе такая сіла можа з'явіцца? Ну, бачыце, з'яўленне некай прарасійскай партыі ў Беларусі і як інструмента расійскага лабіравання, расійскіх інтарэсаў мае сэнс толькі ва ўмовах, калі ў Беларусі з'явіцца дэмакратыя. Калі ў Беларусі з'явяцца свабодныя выбары і на свабодных выбарах у парламент гэта прарасійская партыя атрымае большасць і вялікую долю, і яна можа фарміраваць урад, яна можа, так сказать, лабіраваць расійскія інтарэсы. У сённяшняй палітычнай сістэме існаванне прарасійскай партыі ніякага сэнсу не мае. Калі ўсе дэпутаты прызначаюцца, калі зноў жа партыі рэгіструюцца ў залежнасці ад таго,
захоча Лукашенко ці не захоча, то можна ствараць і 5, і 10 прарасійскіх партый, але ўплыў іх, магчымасць лабіраваць расійскіх інтарэсаў няма ніякага. Таму гэты сцэнарый мае сэнс толькі пры радыкальнай змене палітычнай сістэмы ў Беларусі, што Лукашенко рабіць не збіраецца. Добра, спадарства, дзякуй вам вялікі, дзякуй Валер, дзякуй Вадзім. Я думаю, што гэтую і іншыя тэмы мы яшчэ не раз будзем абмяркоўваць у наступным годзе. А зараз я хочу пажадаць вам і ўсім нашим гледачам добрага Новага году. Да пабачэння. Так, з надыходзячым. З надыходзячым.